Самое важное и цікаве у репортажах наших кореспондентов. У эфире новины Витебской области. У студии Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Свято мужности и патриотизму Витебск масштабно отзначает День оборонцев Айчины и узброенных сил Республики Беларусь. Масленица у культурно-историчном комплексе «Золотое коло» города Витебска Двина проводили зиму по старожитных традициях. Спортивный дух. Витебская лыжня собрала у городку больше за 1500 удельников и гостей. День оборонцев Айчины и узброенных сил Республики Беларусь отзначают сегодня у нашей краине. Гэта свято з'яўляецца символом верности обовязку, мужности и патриотизму. Яно аб'ядноўвае ўсіх, хто стаіць на варце дзяржавы, абараняе родную зямлю. Сваёй стваральнай працай умацоўвае моц и аўтарытэт нашай краіны. У гэтыя дні асабовы склад узброеных сил Беларусі праходзіць праверку боегатоўнасці, дэманструючы моц арміі, высокі маральны дух и волю да перамогі. Кіраўніцтва Витебской области павіншавала ветэранаў і военнослужачых узброеных сил і ўсіх жыхароў Витебской области. Старшыня аблвыканкама Александр Рагожнік і кіраўнік дэпутацкага корпусу в области Дмитрий Дямидов пожадали моцнага здароўя, миру, шчасця, поспехаў у службе и працы. Витебск масштабно отзначает День оборонцев Айчины. Галоўнай кропкой на карте свята стала плошча Перамогі, месца свяшчэннай памяці для кожнага жыхара рэгіёна. Урачыстасці тут распачаліся з самай раніцы. Яшчэ да пачатку цырымоніі гучаць ваенна-патрыятычныя песні, а на вялікіх экранах трансліруюць ролики пра будні сучаснай арміі. Ушанаваць памяць герояў, павіншаваць афіцэраў і салдат сабраліся больш за 1000 чалавек. Прадстаўнікі ўлады, працоўных калектываў усіх раёнаў горада, ветэраны і моладзь. Яны ўсклалі вянкі і кветкі да вечнага агню каля мемарыяльнага комплексу у гонар савецкіх воінаў, партызан і падпольшчыкаў Віцебшчыны. Як адзначылі ўдзельнікі цырымоніі, гэтае свята аб'ядноўвае ўсіх неабыякавых да лёсу сваёй краіны. Ад тых, хто каваў перамогу ў гады вайны, да тых, хто сёння надзейна ахоўвае дзяржаўную мяжу і гатовы выканаць любую задачу па абароне радзімы. День защитника Отечества для нашей страны – это особый праздник. Праздник, когда мы чествуем людей, которые верно и беззаветно служат в защите нашей Родины. То, что сегодня представители всех общественных организаций, трудовых коллективов, молодежи пришли, именно отдают дань уважения тем, кто отдал свои жизни за нашу свободу, кто отстоял в самые такие сложные времена нашу страну. Это, конечно, очень символично, потому что именно на преемственности поколений строится наша страна, строится наша политика. Сегодня на защите нашего Отечества стоят все. Это не только вооруженные силы, мы это прекрасно видим. Мы видим то, что сегодня на защите стоит и правоохранительный блок, силовой блок, это и экономическая безопасность, финансовая безопасность, промышленная безопасность, продовольственная безопасность. Это все аспекты защиты нашей маленькой, но очень уютной, гордой, самодостаточной страны. Поэтому всех, пользуясь случаем, поздравляю с этим замечательным праздником. Пасля афіцыйнай часткі да мемарыяла пацягнулася вялікая калона гараджан. Чырвоныя кветкі каля вечнага агню сталі сімвалам удзячнасці за мірнае неба, якое сёння застаецца галоўным прыярытэтам нашай краіны. Віцебск яшчэ раз пацвердзіў, 23 лютага гэта не проста дата ў календары, а дзень адзінства, мужнасці і патрыятызму. Ад шчырага сэрца віцебскіх военнослужачых з нагоды свята пачаставалі дамашняй выпечкай. Традыцыйная рэспубліканская акцыя Беларускага саюза жанчын «Маміны пірагі» праходзіць па ўсёй вобласці. Да дня абаронцаў Айчыны жанчыны сваімі рукамі прыгатавалі пачастункі і прывезлі іх у вайсковыя часці, каб падзякаваць за службу, сказаць цёплыя словы і парадаваць военнослужачых. Сотні актывістак Беларускага саюза жанчын, прадстаўніцы прадпрыемстваў, арганізацый і навучальных устаноў стварылі сапраўдныя шэдэўры з цеста і падрыхтавалі невялікі канцэрт. Ваеннаслужачым 103-й Віцебскай паветрана-дэсантнай брыгады прыемна атрымаць такое прывітанне ў свята. Яны падзякавалі жанчынам за увагу, клопат і дабрыню. Для нас это всегда радость, всегда счастье, особенно для солдат, военнослужащих срочной службы. Это помогает им в ратной службе и настраивает на нормальную работу и более ответственное отношение к защите своего отечества. Приятно, понимаю, что тебя дома ждут, любят, ценят то, что ты здесь, защищаешь свою семью, родину. Много вдохновения и желания появляется дальше служить.
мы соединяем наших молодых ребят с теми мамами, девушками, которые сегодня ждут их дома. И пускай как можно больше таких акций будет среди наших женских организаций, и тем самым мы показываем, что мы вместе, мы для того, чтобы согреть, обогреть и доставить любовь нашему подрастающему поколению, нашим настоящим патриотам, которые сегодня выполняют свой воинский долг. Смак дома. Акцыя «Мамины пироги» традыцыйна праходзіць да Дня абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. Актывісткі Саюза жанчын 5-й год частуюць ваеннаслужачых домашняй выпечкай і дзякуюць за гатоўнасць абараняць краіну. Святочная канцэртная праграма ў Дзень абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь сабрала ў канцэртнай зале Віцебска вайскоўцаў і ветэранаў, прадстаўнікоў уладаў і працоўных калектываў, кадэтаў і моладзь. Удзел у мерапрыемстве прыняў кіраўнік рэгіёна Александр Рагожнік. З прывітальным словам звярнуўся начальнік віцебскага гарнізона, ваенны камісар Віцебскай вобласці Сергей Кунахавец. Павіншаваў тых, хто адстаяў свабоду і незалежнасць нашай краіны, хто служыў і служыць ва ўзброеных сілах, хто абараняе межы Беларусі. Дзень абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь – свята мужных, смелых і моцных духам. Сёння адказнасць за лёс сваёй краіны прымае маладое пакаленне, якое шануе і годна протягивая традиции. Растет подрастающее поколение, которые будут защищать нашу Белоруссию, чтобы мы все жили под мирным небом. И я хочу от души поздравить всех с Днем Защитника Отечества, пожелать всем здоровья, благополучия. Дай Бог, чтобы над нами всегда было мирное небо. Мы еще имеем много сил, опыта, и то, что мы делаем, передаем нашему молодому поколению, то, что заложило наши отцы, деды, прадеды, которые прошли дорогами Великой Отечественной войны. С праздником всех! С детства всегда смотрел на военных, была гордость, хотелось пойти, носить погоны. В будущем надеюсь, что я стану офицером и поступлю в Академию МВД Республики Беларусь, чтобы защищать свою родину. У святочнай канцэртнай праграме з нагоды Дня абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь выступілі творчыя калектывы і выканаўцы Віцебска. Супрацоўніцы Дзяржаўтаінспекцыі Віцебскай вобласці павіншавалі са святам вадзіцеляў мужчын. У цэнтры горада з самага ранку інспектары спыняюць аўтамабілі зусім не дзеля таго, каб праверыць дакументы або выпісаць штраф за парушэнне правілаў дарожнага руху. Замест гэтага прывабныя супрацоўніцы ДАІ шчыра віншуюць кіроўцаў з Днём абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Беларусі і ўручаюць падарункі. Пры гэтым яшчэ раз нагадваюць пра бяспеку на дарогах. Андрей Леонидович, разрешите от сотрудниц ГАИ Витебской области поздравить вас с замечательным праздником, пожелать вам крепкого здоровья, зеленого света на пути, поменьше опасных поворотов, чтобы дорога приносила только удовольствие. Ну и, конечно же, соблюдайте правила дорожного движения. Небольшой подарок от нас. Большое сейчас спасибо. Кого-то там останавливает, поздравляет, желает. Легкие подарки такие прекрасные. Неважно там, что лежит, важный сам факт. Мне подарили. Конечно, домой приду и ребенку маленькую, и жене покажу, расскажу, они тоже порадуются. Мы стараемся наших водителей порадовать. И, конечно же, мы делаем это не просто для поздравления. Конечно же, главная цель – это лишний раз пропагандировать соблюдение правил дорожного движения. И вот когда мы делаем это в такой креативной, непринужденной обстановке, конечно же, мы видим в глазах людей то, что наши водители понимают, то, что все-таки правила дорожного движения соблюдать необходимо. Традыцыйная віншавальная акцыя Дзяржаўтаінспекцыі да Дня абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь прайшла ва ўсіх раёнах Віцебскай вобласці і падарыла вадзіцелям святочны настрой і шчырыя усмешкі. У ВНУ без іспытаў на Віцебшчыне праходзяць заключныя этапы універсітэцкіх алімпіяд. Сёлета за працэсам сочаць прадстаўнікі дзяржкантролю. Усё для таго, каб забяспечыць абітурыентам роўныя магчымасці пры паступленні ва ўстановы вышэйшай адукацыі. Да ўдзельнікаў і арганізатараў прад'яўляюцца тыя ж патрабаванні, што і пры правядзенні цэнтралізаваных экзаменаў і тэсціравання. Матэматыка, біялогія, руская, беларуская і англійская мовы, выяўленчае мастацтва. У ВДУ імя Машэрава школьнікі праверылі свае веды па шэрагу прадметаў.
Для сдачи я выбирала такие предметы, как биология и история. Поступать планирую сюда, в ИГУ, Машерова, на специальность социальной психологии. Сдавала биологию и историю в контексте всемирной. Очень хочу поступить в ИГУ Машерова на специальность социальный педагог-психолог. Университетская олимпиада проводится уже в 4-й год. В этом году, как никогда, у нас максимальное количество допущенных участников. Предварительный этап прошло 811 человек. Участники проходят 2 тура. Первый тур дистанционный по соответствующим предметам, и в случае, когда они набирают соответствующее количество баллов, они проходят очный тур. Комитету госконтроля доверенная часть шифров, которые получаем для расшифровки заданий. Мы обеспечиваем прозрачность всего процесса. Сначала мы расшифровываем задания, отпечатываем их, под нашим контролем они складываются в пакеты. И по большому счету мы работаем так же, как мы работаем в нашей стандартной ситуации, когда мы контролируем централизованное тестирование. Усяго ў Віцебскай вобласці ў заключным этапе універсітэцкіх алімпіяд прымаюць удзел каля 1900 навучэнцаў. Для школьнікаў гэта рэальны шанец стаць студэнтамі. Пераможцы атрымліваюць права быць залічанымі ў ВНУ без уступных іспытаў. Энергія традыцый, спадчына грамадства. Свята нацыянальнай творчасці «Этна» упершыню прайшло ў Віцебску. Новы праект прысвечаны Міжнароднаму дню роднай мовы. Праграма насычаная майстар-класы па народных рамёствах, мовах і традыцыйных мастацтвах, а таксама гала-канцэрт з нацыянальнымі песнямі, танцамі і паэзіяй. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт Інна Падрэцкая. Званок на урок, парты, дошка і настаўнік. У канцэртнай зале Віцебск усё як у сапраўднай школе. Свята нацыянальнай творчасці «Этна» адкрыла агульная дыктоўка «Беларусь – краіна міру». Паўсотні гараджан праверылі свае веды па беларускай мове і выказалі любоў да роднага слова. Очень здорово, что у нас есть такое мероприятие, которое приурочено к Дню родного своего языка. Конечно, очень хотелось поучаствовать, написать этот диктант, вернуться в школьные годы, так скажем. Некоторое волнение, конечно же, было, но, безусловно, это все равно было очень интересно, и поэтому это очень хороший опыт. Я очень рада, что я это сделала. Это та магчымасць кожнага далучыцца яшчэ раз да нашай роднай бацькавай мовы, і вельмі выдатна, што такія дыктоўкі і такія традыцыі жывуць у нас у народзе. Мне сёння было вельмі прыемна пісаць, і не толькі пісаць, но і размаўляць, разважаць, думаць па-беларуску. Гэта сапраўды модна. Удзельнікі свята акунуліся ў свет беларускіх традыцый. З народным рукадзеллем пазнаёміла выстава клуба аматараў вышыўкі «Чароўная нітка». У экспазіцыі вясельныя і сямейныя ручнікі, абрусы, падушкі і карціны. 20 картин представлено, 5 скатертей, которые вышивали наши бабушки. И наши вышивальщицы очень хранят эти реликвии и показывают. Представлено 21 рушник. Для гасцей свята працуюць разнастайныя майстар-класы па народных рамёствах. Тут вучаць вырабляць залатых птушак з саломы і абярэгавую ляльку-неразлучнікі. Вырабляецца гэта лялька з тканіны, нічога складанага тут не патрэбна, чырвоныя ніткі. Кожнае дзейства сабой сімвалізуе нешта, гэта пэўны сэнс. Ляльку такую выраблялі з чыстымі рукамі, чыстымі думкамі. Такі абярэг павінен быў знаходзіцца ў кожнай хаце. Ён нёс усё самае лепшае і добрае ўсім членам сям'і. Са сваёй культурнай спадчынай знаёмяць не толькі беларусы, а і прадстаўнікі іншых краін. Замежныя студэнты Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта правялі майстар-класы па кітайскай каліграфіі і выступілі с творчими номерами. Первый ты лучна рука рент с половина. Так. И это нет. Да, так. Второй мы лучна профессионал бумага. Вот эта бумага, это можно... Я изучаю китайский. Для иероглифы выводить вообще может быть сложно, может быть и нет, смотря для кого. Потому что вообще самое главное запомнить порядок черт.
来自中国。 Спасибо вам за проведение этого мероприятия. Спасибо организаторам. Я была рада играть на гуджене на этом мероприятии. Я рада, что каждый мог услышать звучание национального инструмента. В мероприятиях приняли участие как наши земляки-белорусы, так и иностранные студенты из Республики Конго, Индия, Шри-Ланка, Китай и Туркменистан. У нас состоялись мастер-классы по народным ремеслам. Это соломоплетение, нитеплетение, китайская каллиграфия, индийская мехенди. Также состоялся мастер-класс по изучению индийского языка хинди. Этна дазволіла прадстаўнікам розных нацыянальнасцяў падзяліцца часцінкай сваёй культурнай спадчыны і акунуцца ў свет традыцый праз музыку, танец, слова і рамяство. Інна Падрэцкая, Сергей Залынскі, навіны Віцебск. Працягваем выпуск. Сотні гараджан сабрала свята вясны ў культурна-гістарычным комплексе «Залатое коло» горада Віцебска Дзвіна. Масленіцу адзначылі маштабна і з размахам, згодна з народнымі традыцыямі. Пад рытмы святочнага канцэрта не ўтрымаліся ад танцаў ні дарослыя, ні дзеці. У праграме гульні, конкурсы і спартыўныя спаборніцтвы. Перацягванне каната, праверка трапнасці ў кіданні кольцаў, хакейныя шашкі, лабірынт з павуціння, а яшчэ разнастайныя майстар-класы. Делается на этом празднике куколки-масленички. Масленички можно сделать из ткани, также из соломки. Они символизируют провод зимы. То есть все плохое мы заворачиваем в эти куколки, а потом мы их сжигаем. Я рисую птичку в розовых цветах. Тут очень классно. Мы тоже дома блины печем. Потрясающее, мне кажется, мероприятие. Вкусные блины, но не только блины. Есть и драники наши белорусские потрясающие, и колбаски. Все, что хочет народ, только вот, пожалуйста, все для вас. Игры, забавы, просто суперский праздник. Мы даже успели попробовать блины, и масленица – это вообще самый классный праздник. Галоўнай масленічнай стравай, духмянымі блінамі частуе сям'я Чувілавых. Штогод да Аляксандры і Таццяны выстройваецца вялікая чарга. Усё з-за сакрэтнага рэцэпту продкаў і старажытнага спосабу выпякання круглых сімвалаў сонца. Как всегда, на молоке, яйца. Да, бабушкин рецепт. Колода просто растекалась на несколько частей, составлялась подпит воздуха, и она горела так. Не надо было растапливать печь, а запах совсем другой и вкус другой. У культурна-гістарычным комплексе «Залатое коло» горада Віцебска Дзвіна зіму праводзілі па старажытнай традыцыі з гульнямі, песнямі, карагодамі і абрадам спальвання пудзіла. Гарэла ў гэтыя выхадныя не толькі масленічная пудзіла. Па інфармацыі абласнога ўправлення МНС у вобласці адбыліся 7 пажараў. Агонь пашкодзіў некалькі будынкаў і легкавы аўтамабіль. У паставах ратаўнікі выратавалі з інтэрната 12 чалавек, сярод іх 4 дзяцей. Адзін пацярпелы пасля агляду медыкаў аказаўся ў бальніцы. Па папярэдняй версіі прычынай узгарання стала неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні. Основными причинами пожаров остаются неосторожное обращение с огнем, в том числе при курении, нарушение правил эксплуатации печного отопления, а также электросетей и электрооборудования. Чтобы избежать пожаров в своем жилье, а также хозяйственных постройках, нужно привести в соответствие печное отопление, устранить трещины, вкладки, не допускать складирования горючих материалов на поверхности печей, предусмотреть предтопочный лист и ежегодно проводить осмотр и обслуживание дымоходов в пределах чердачного помещения. Спасатели также призывают граждан отказаться от привычки курить в местах для отдыха. Именно по этой причине происходит большинство пожаров с гибелью и травмированием людей. С пачатку года ў Віцебскай вобласці адзначаецца рост пажараў. Іх адбылося звыш 200. У агні загінулі 29 чалавек. Ратаўнікі працягваюць прафілактычную работу з насельніцтвам. Асноўная задача – павысіць узровень бяспекі і знізіць рызыку гібелі людзей. Сяброўская атмасфера і спартыўны дух, якія аб'ядноўваюць. Абласное спартыўна-мастацкае свята «Віцебская лыжня» сабрала ў гарадку больш за 1500 удзельнікаў і гасцей. У лыжных гонках прынялі ўдзел каманды гарадскіх і раённых выканаўчых камітэтаў, упраўленняў аблвыканкама, прадпрыемстваў і арганізацый паўночнага рэгіёна. Пра тое, як гарадоччына ў чарговы раз стала месцам сілы для аматараў здаровага ладу жыцця. Матэрыял Сергея Іскола.
Лыжаролерная трасса ва ўрочышчы Воробьёвы горы сабрала больш за 1500 гасцей. Спартыўна-мастацкае свята «Віцебская лыжня» – бренд усёй вобласці. Фестываль праходзіць у атмасферы сумленнай барацьбы і аб'ядноўвае удзельнікаў у одну вялікую каманду. Каманду паўночнага рэгіёна. Сама атмосфера здесь, на этой радушной, красивой земле, она располагает к тому, чтобы спортивные мероприятия здесь проходили на самом высоком организационном уровне. Потому что замечательная лыжо-роллерная трасса, отличная погода, радость от общения с единомышленниками, с людьми, которые разделяют взгляды на общее нашей области, на здоровый образ жизни. Мы хотим всем показать, что здоровый образ жизни, активный образ жизни – это неотъемлемая часть высшего должностного лица. И таким образом мы хотим показать пример нашим гражданам, нашему подрастающему поколению, что в любом, даже самом трудном графике нужно находить время для занятий здоровым образом жизни. Апошняя падрыхтоўка, размінка і вось ён доўгачаканы старт. На дыстанцыі каманды органаў дзяржаўнага кіравання, гарадскіх і раённых выканаўчых камітэтаў, адміністрацыі раёнаў Віцебска, прадпрыемстваў і арганізацый вобласці. Традыцыйны для прыдзвінскага краю спартыўны фестываль прайшоў упершыню пасля двухгадовага перапынку. Паўза была звязана з неспрыяльнымі умовамі надвор'я. Лёгкі мароз і мора снегу сёлета аматарам актыўнага адпачынку прырода па-сапраўднаму спрыяе. Традыцыйная віцебская лыжня – это форум здаровага духу і спорту, нягледзячы на атмасферу сяброўства. Барацьба на дыстанцыі разгортваецца самае сур'ёзнае. Яно і зразумела, кожная секунда на вагу золата. Лыжнікаў зараджаюць на перамогу калегі і балельшчыкі, ўзровень дэцыбелаў зашкальвае. Кожная каманда імкнецца паказаць найлепшыя секунды. Пасля фінішу удзельнікаў перапаўняюць эмоцыі. Бо галоўнае не вынік, а агульны камандны дух. Гэта на форуме самае каштоўнае. Здесь вот собралось много людей разных возрастов, разных специальностей, разных профессий. Но всех сегодня нас объединяет одно – это любовь к спорту и здоровому образу жизни. Мы сегодня все проявили определенный результат. Кто-то хуже, кто-то лучше. Но сегодня не надо делить на победивших, проигравших. Сегодня я хочу сказать, что победила общая наша дружба, потому что каждый, кто заставил себя встать на лыжи, уже чемпион. Эмоции захлестывают. Это отличное мероприятие. Оно показало, насколько мы едины, насколько у нас сильный командный дух. А несмотря на то, что мы все выступали в роли соперников, но поддержка даже наших соперников, она чувствовалась. Віцебская лыжня – гэта яшчэ і пераадольванне сябе. Удзельнікі змянілі строгія дзелавыя касцюмы на лыжныя і даказалі, для здаровага ладу жыцця няма перашкод. Нават калі ты ўпершыню ў жыцці стаў на лыжы. Эмоции супер положительные, потому что наша городокская земля, с городокской земли она подпитывает, она дает энергию, она дает силы. Поэтому я вот, можно сказать, первый раз на лыжах. И очень старался не подвести свою команду, не упасть. Самое главное – доехать с нужной скоростью. Это круто, это супер. Спартыўна-мастацкае свята не абмежавалася лыжнымі спаборніцтвамі. Госці форуму паспрабавалі свае сілы ў шашках і шахматах, узняцці гіры і перацягванні каната. Акрамя таго, у праграме віктарыны, конкурсы, выязны гандаль і выступленні творчых калектываў. Віцебская лыжня падарыла выдатны настрой кожнаму, хто ў суботні дзень прыехаў у гарадок. І ў чарговы раз пацвердзіла – спорт па-сапраўднаму аб'ядноўвае. Сергей Скол, Станислав Дудин, Новины, Городоцкий район. Зарад бадзёрасці і добрага настрою. Зімовае сямейна-спартыўнае свята ў гэтыя выхадныя аб'яднала праваахоўнікаў паўночнага рэгіёну. На палігоне Лосведа ў спрыце, сіле і хуткасці спаборнічалі амаль 30 каманд органаў унутраных спраў Віцебскай вобласці. У праграме лыжныя гонкі, узняцце гіры, кіданне бервяна, колка дроў і дартс. Вартавых правапарадку актыўна падтрымлівалі іх самыя блізкія людзі. Цёплую сямейную атмасферу стварылі інтэрактыўныя і тэматычныя пляцоўкі. Маленькім удзельнікам свята больш за ўсё спадабалася катанне на тюбингах и квадроциклах. Мы выступили, я считаю, что очень даже неплохо, потому что нас так поддерживали наши молодые сотрудники, потому что они знают, с кого нужно брать пример, с ветеранов. Так что мы наслаждаемся этим праздником, потому что это радость. Настроение великолепное, все срослось. День, время, погода и вот наше вот это участие. Прекрасная погода, прекрасное настроение, атмосфера создана великолепно,
столько разных зон, локаций. Представляем мы здесь Первомайский РОВД, болеем за свою команду, поддерживаем своих. Праздник очень прекрасно проходит. Я попробовала кашу, очень вкусный сладкий чай. В принципе, атмосфера, все хорошо, мне нравится. Погода хорошая, очень ждем весну. Кожнае падраздзяленне падрыхтавала тэматычную мініяцюру, прысвечаную году беларускай жанчыны. Падкрэслілі ролю жанчыны-працаўніцы, прызнанне яе ўкладу ў развіццё грамадства, захаванне духоўна-маральных і сямейных каштоўнасцяў. Долучайтеся до наших суполок у социальных сетках и мессенджерах. Подписывайтесь на YouTube-канал телерадиокомпании «Витебск». Тут можно переглядеть любимые программы, поделиться новинами с сябрами и покинуть свои отгуки. На гэтым выпуск новин завершены. Я с вами развітваюся. Усяго добрага. Убачимся у эфиры. По информации Витебска-Болгидромета, в ближайшие сутки в области будет переважно воблачное надворье. Часом опадки, снег, мокрый снег и дождь. Местами слабый туманный гололед. На особных участках дорог гололедица. Ветер переменных напрамков 3,8 метров за секунду. Температура поветра ночью 0-5, днем -1, -4. У Витебску переважно воблачное надворье, часом опадки, снег и мокрый снег. Слабый гололед, на особных участках дорог гололедица. Ветер переменных напрамков 3,8 метров за секунду. Температура поветра ночью -1, -3, днем -1, +1.